Маргося. Доктор Кася вас обов'язково вилічить. Маргоша, открий, коли ласка, рот. Не. Лесик, а ты? Я чекаю. Не. Ты что ж такое? Не упартитеся, я повинна огледеть горло. Не. Не. Ну так нельга, усё нет и нет. Хворим треба слухаться доктора. Да мы уже не хворыя, поважаны доктор. Ага, мы поправились. Гэта мне вырашаць. О, добрага ранку, сябры. А у нас тут такое! Уяўляеце, Маргоша и Лесик захворели. Не выдумляй. Просто Кася уговорила нас у больницу погулять. Гэта, оказывается, одна з самых любимых яе гульняў. И тому с самой раницы нас лечить и лечить. Она вот хотела уколы робить. А многие дети у больницу гуляют, лечат своих лялек. Ведаеце чаму? Чаму? Потому что сами боятся ходить у поликлиники. А, на прикладе з ляльками. Быццам бы прайграваюць розныя ситуации з урачамі. Так, нібы позбавляются от страху. Цікавая метода. А ты что, Кася, так само боишься урачоў? Я ніколечки, але калі по правде, крыху боюсь. А вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, як ставіцеся да паходу ў паліклініку? О, чула, Кася? Амаль усе гледачы Добраранка без прымусу ходзяць у паліклініку. Ага. Малайцы, дзяўчынкі і хлопчыкі разумеюць, што за сваім здароўем сачыць трэба. А калі захварэў, дык неабходна выконваць усе парады доктара. Усё вядома так, але мне прышчэпку рабіць усё ж таки страшно. Так табе трэба прышчэпку ў паліклініцы зрабіць. Ага, і таму можна я на вас патрэніруюся? Усяго один укольчик, а? Не. Ну, я ж не па-сапраўднаму. Раз и готова. Ну вы ж мои сябры. Лесик, Добра, Кася, мы згодныя. рабі нам свае прышчэпкі. Ура! Поважанные пациенты, вы только не бойтесь, не бы комарик укусить, и все. А мы не боимся. Ніколечкі. 3-4. Жылі у бабусі два вясёлых гусі. Вы чего? Мы спяваем. До речі, спевы таксама дапамагаюць пераадолець страх. Праверана. А што, калі мы прыгатуем? Рыба в шоколаде! Вот! Як ты сабе гэта уяўляеш? Ну, не смачно уявляю. Тады. О! Железо, огурков, помидоров и экзотичного манго. Думаешь, гэта смачна будзе? Не ведаю. Ну, можно паспрабаваць. Як бачыце, у нас тут новая праблема ўзнікла. Кулінарная. Просто завтра до мяне гости прыйдуць, и мы ніяк не можем вырашыць, чым их пачаставаць. Кася хоча што-небудзь незвычайнае. Вядома, не кашу ж на стол ставіць. Але ж ежа павінна быць не толькі смачнай, але і карыснай. Праўда, сябры? Во, і дзеткі так лічаць. А мне б усё роўна желез, манго, огурков и помидоров хотелось б зрабіць. Ну, оригинально. А чаму менавіта манга? Я б узяў нашу садавіну, яблычкі, грушы, больш звыклай для страўніка карысней. А я хочу манго! Хочу! Як зараз з мультика. Былі у парку. Написала. Там такие аттракционы, ты б бачила. Такие атракцыёны ты б бачыла. Далей. Так, А што вы робіце? я Марго ліст дапамагаю пісаць маёй новай сяброўцы. Хто каму дапамагае, гэта яшчэ пытанне. Ну, я не так выказалася. Просто летом з адной цудоўнай дзяўчынкай пазнаёмілася, якая жыве далёка-далёка. Вось і папрасіла Маргошу дапамагчы мне пісьмо ёй напісаць. А чаму вы не карыстаецеся камп'ютарам? Зручней жа і хутчэй. Камп'ютар, Лесічак, вядома, добра. Але мне больш звычайныя лісты падабаюцца, якія ў лапках патрымаць можна. А потым Кася хоча яшчэ ў канверт і малюнкі свае пакласці. Ага, успаміны пра наш сумесны летні адпачынак.
До речі, добра ідея. Давайте і ми пропонуємо нашим глядачам малюнки намалювати на конкурс «Запоминальне літо». Кася, ти як? Я только за. Тады, сябры, мы чакаем ваши успаміны малюнки про самые цікавыя і запамінальныя моманты лета. Лепшие малюнки мы обовязково покажем у добраранку, а мастакоў-пераможцаў адзначым яшчэ і прызамі. Так што спяшайцеся. Нагадываем наши адресы. Поштовый 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранок.tv@gmail.com. А зараз мультфільм. А потым віктарына па ім. Таму будьце асабліва уважлівымі. А другое разміначнае пытанне будзе ад мяне. Яно на уважлівасць. Я адразу адкажу, бо я вельмі уважлівая. Поглядзім. Слухайте, ці запомнілі вы, хто на свяце сядзеў на каруселі разам з Лёляй? Ну, Кася, адказвай. Вось як придумає пытанне, як придумає. Не ведаеш? Чаму не ведаю? Ведаю. Хто там мог сядзець? Я думаю, сядзелі дзеці. А дакладней? Два хлопчыкі ці дзве дзяўчынкі. Один хлопчык і одна дзяўчынка, так. На каруселі разам з Лёляй сядзелі хлопчык і дзяўчынка. Ой, і гэта правільны адказ. А зараз пытанне ад мяне, і яно толькі для гледачоў. Сябры, слухайце уважліва і запамінайце. Намалюйце нам кветкі, якія стаялі ў вазе на стале ў мульціку «Продкі». Будем з нецярплівасцю чакаць вашых лістоў. Адрасы нашы і паштовыя электронныя вы, вядома, ведаеце, так? А зараз хвілінку увагі. Хто першым адгадае маю загадку? Я, бо я лепшая ў свеце разгадвальніца загадак. Гледачы нашы таксама загадкі любяць. Слухайте, у хатцы зачынілася, ціхенька прытаілася. Там сядзіць сабе без страху. Вы пазналі? Чарапаху! Правильно, малайцы! А здагадайцеся, чаму я вам загадку пра яе загадаў? Можа, мультик про чарапаху будзе? Як Ільвяня і Чарапаха песню спявалі. І гэта так! Ой, мне вельмі падабаецца гэты мультик. Давайте глядзець. Давайте кожны скажа па некалькі радкоў. Давайте. Я пачынаю. Калі вы усталі самі, усміхнуліся тату і мамі, Калі вам у школу садик трэба хутка ўбягаць. Дапаможа добры ранак і вясёлым стане ранак. і ніколі ні за што Не дадзім вам сумаваць! І на такой аптымістычнай ноце мы развітваемся з вами, сябры. Добрага і вясёлага ўсім дня. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Будзе як заўсёды цікава і весела, гэта я вам абяцаю.